Маладзечаншчына мае багатую гісторыю і каштоўныя культурныя традыцыі. Веліч і гонар раёна сумленныя, адказныя, працалюбівыя, энергічныя і адданыя прафесіі людзі. Сваю любоў да радзімы яны пацвярджаюць справай, дасягненнямі устаноў і арганізацый, у якіх працуюць. Лепшае з лепшых гучыць ганарова, дзякуючы іх працавітасці і стойкасці наш раён жыве і мае поспех. Па выніках работы за 2020 год лідарам сярод устаноў адукацыі стала сярэдняя школа нумар 14. Лучшим учреждением мы становимся во второй раз, и это очень приятно для всего нашего коллектива. Я думаю, что выражу общее мнение и скажу, что это нам очень приятно, но главное – это почетно и возлагает на нас большую ответственность. Мы знаем, что многое у нас сделано, но многое предстоит еще сделать. Конечно, это качество образования, которое мы даем нашим детям, это наша материальная база, которую мы создаем, это наши дополнительные услуги, которые мы предоставляем для наших школьников. И все это в целом позволило нам стать победителями не только в Молодеченском районе, но и в Минской области. У фае палаца размясціўся своеасаблівы вернісаж дасягненняў выставачнай экспазіцыі народна-гаспадарчага комплексу як доказ прадукцыі і паслугі сапраўды высокай якасці. Ад рэдакцыі МКТБ тут працавала дыялогавая пляцоўка. Інтэрв'ю з героямі свята выйдзе ў эфір у бліжэйшы час. Яшчэ можна было паспрабаваць на смак тавары з адзнакай «Зроблена ў Маладзечні», а таксама стаць удзельнікамі майстар-класаў. Они делают сейчас укладки, в основном это популярно везде, в салонах, при обслуживании даже любых посетителей. Укладки, какие-то плетения. К мастер-классу мы готовимся заранее, они обучаются у нас в учебной парикмахерской, подготавливаются, репетируют прически и свои навыки улучшают. Стабільныя эканамічныя поспехі – гарантыя ўпэўненасці ў заўтрашнім дні. 890 мільёнаў рублёў на такую суму выраблена прамысловай прадукцыю ў 2020 годзе. Тэмп росту склаў 104%. Уведзена ў эксплуатацыю больш за 40 тысяч квадратных метраў новага жылля. За мінулы год зменшылася колькасць стратных арганізацый, павялічыўся лік прадпрымальнікаў, вырас і чысты прыбытак. Дасягненнямі маладзечаншчыны па праву можна ганарыцца. Основные усилия всех субъектов хозяйствования были нацелены на увеличение объемов производства, производительности труда и повышение заработной платы. Несмотря на сложившуюся эпидемиологическую ситуацию, отмечается положительная динамика в наращивании объемов промышленного производства. Активизировалась работа по диверсификации рынков сбыта. Продукция предприятий района поставляется в 48 стран мира. В предыдущем году мы открыли для себя новые страны, такие как Хорватия, Гонконг, Греция, Македония, Малайзия и Япония. В районе отмечается положительная динамика привлечения иностранных инвестиций. Так, показатель привлечения прямых иностранных инвестиций на чистой основе перевыполнен в 2 раза и составил $5,5 миллионов США. Са словамі падзякі і віншаваннямі да прысутных звярнуліся старшыня пастаяннай камісіі па працы сацыяльным пытанням Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Людміла Кананович і член Савета Рэспублікі 7-го склікання Каліна Капуцкая. Маладзечаншчына – край, што славяць людзі. Менавіта яны, таленавітыя жыхары раёна, дзень за днём ствараюць гісторыю. Яны шчыруюць на ніве сельскай гаспадаркі і прамысловасці ў сацыяльна-культурнай галіне. А яднае іх любоў да родных мясцін, ясны розум і добрае сэрца. А таксама станоўчыя вынікі працы ў розных сферах дзейнасці. Я пришла в профессию с 2013 года. Начинала я со 2-го разряда. Сейчас я уже отделочник изделий из древесины 4-го разряда. Мы занимаемся отделкой мебели. У нас есть ОФ-покрытие, бейт-покрытие. Накатка мебели идет. Наша мебель очень пользуется спросом в Европе, в России. Несмотря на все сложные ситуации, которые сейчас происходят, нашу мебель очень любят. Занимаюсь я гражданской обороной и защитой населения и территории района от чрезвычайных ситуаций, таких как наводнение, пожары в природных экосистемах, сильный ветер. Я оказываем помощь населению, прогнозируем какие-то чрезвычайные ситуации и стараемся сделать так, чтобы они не произошли. Трудности закаляют, и чем больше их, тем интереснее работать.
Узнагароды, ганаровыя дыпломы, граматы падзякі за шматгадовую добрасумленную працу і высокі прафесіяналізм атрымалі майстры сваёй справы. Штодзённай работы каля школьнай дошкі на будаўнічай пляцоўцы, на полі ці за станком. Яны робяць важкі ўнёсак у развіццё і росквіт маладзечанскай зямлі. Асаблівая ўвага сельскай гаспадарцы. Дзякуючы партыі працы аграрыяў, Маладзечанскі раён стаў лепшым у вобласці па ўборцы ураджаю і заслужана заняў месца пераможцы упершыню за ўсю гісторыю спаборніцтваў. Ва ўсе стагоддзі нашы людзі умелі працаваць. Культура, спорт, гандаль, жыллёва-камунальная гаспадарка і прамысловасць. Лідары ёсць паўсюль. Больше всего приносят удовольствие наши, наверное, питомцы-компаньоны, которые просто являются неотъемлемой частью нашей жизни и настолько вселяют какое-то умиротворение, что забываются все даже неприятности, которые существуют. Поэтому вот эта профессия приносит какую-то радость. 2020 год быў няпростым, асабліва для работнікаў аховы здароўя. Эпідэміялагічная сітуацыя, напружаныя абставіны, аднаўленне матэрыяльна-тэхнічнай базы і перапрафілявання аддзяленняў. У спісе перадавых цэнтральных бальніц Маладзечанская ЦРБ атрымала дыплом 3-й ступені на рэспубліцы па выніках мінулага года. Арганізацыі становяцца перадавымі дзякуючы кіраўнікам і супрацоўнікам. У некаторых адразу некалькі ўзнагарод. Наша организация – это небольшое подразделение унитарного предприятия Минское отделение Белорусской железной дороги. Работаем мы в 9 районах, в 2 областях – Минской и Гродненской. Зона нашей ответственности – это организация безаварийного движения транспорта. Работает у нас 197 человек на предприятии. Мы обслуживаем 310 километров этой белорусской железной дороги. Праца на карысць горада, раёна, вобласці, дзяржавы. І менавіта таму заслуговвае павагі і пашаны. Больш за 5 дзясяткаў маладзечанцаў трапілі на раённую дошку гонару па выніках 2020 года. Іх імёны назаўсёды будуць запісаны ў самай яскравай старонкі гісторыі маладзечаншчыны. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.